Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унурчык. Тэма сённяшняй размовы – першая беларуская опера. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Назва першай класічнай беларускай оперы. Называецца яна «Сялянка». У арыгінале вельмі цікавы момант, што гэта назва, яна праіснавала 10 до 20 стагоддзя, а ў 20 стагоддзі з'явілася яшчэ ідылія. Рэч у тым, што і «Сялянка», і ідылія, ў прынцыпе, гэта назва не самога твора, назва жанру. У 19 стагоддзі, а яна была напісана ў 40-е гады 19 стагоддзя, цэлы такі жанр характарызавала. «Сялянка», вось, была ідалізацыя сялянаў, эпоха рамантызму. «Сялянка», вось гэта добрая, прыгожая дзяўчына, не сапсаваная вось гэтым светам, якая робіць лепшымі іншых людзей. І ў прынцыпе гэта тая самая ідылія, проста ідылія гэта са старажытна-грэчаскай культуры, ідылія гэта сельская мясцовасць, гэта такія моцныя здаровыя людзі, якія на улонні прыроды працуюць і, здабываючы свой хлеб, атрымліваюць шчасце вось ад такога існавання жыцця пад адкрытым небам. То бок гэта тое самае, і вось абедзве гэтыя назвы, і «Сялянка», і «Ідылія», гэта не зусім назвы твору, а больш назвы жанра. Вось такі цікавы лёс назвы першай беларускай оперы. Перакажыце коратка сюжэт. У адным маёнтку ягоны ўладальнік ужо даўно знаходзіцца ў Парыжы. І жыве ў Парыжы і забываецца пра сваіх сялянаў. Маёнткам рэальна кіруе вось камісар, Банавентура Выкрутач, які робіць розныя рэчы кепскія. Сялянам прыгнятае іх і гэтак далей. Сваяк уладальніка гэта маёнтку, Ян Дабровіч, ён імкнецца данесці да гэтага уладальніка, што нешта робіцца кепскае і трэба назад вярнуцца. Дачка гэта Дабровіча, Юлія, яна перапранаецца сялянкай, і калі вяртаецца вось гэты ўладальнік маёнтка, які вельмі моцна не хоча вяртацца і лічыць сваю радзіму самай адсталай і самай занядбанай у свеце, і атрымлівае толькі грошы са свайго маёнтка і не хоча ведаць ніякіх сялянаў, думае, што гэта дзікія людзі. І вось гэтая сялянка, насамрэч яна шляхцянка, але перапранутая ў сялянку, яна робіць іншым сэрца вось гэта Карля Лятальскага. І заканчваецца ўсё шчасліва. У якіх гістарычных умовах была напісана? 40-е гады 19 стагоддзя – гэта час, калі толькі пачынаецца творчасць Станіслава Манюшкі, нашага знакамітага кампазітара, таму што для оперы трэба не толькі лібрэта, не толькі словы, але і музыка. І таксама толькі пачынаецца творчасць, беларускамоўная творчасць Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча. Гэта фактычна першыя іх крокі. На той момант выйшла ўжо кніжка Яна Баршчоўскага «Шляхціц Завальны» альбо «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Ужо назва «Беларусь» яна пачынае пашырацца. Яна напісана была опера ў Мінску ці ў фальварку Люценка, дзе жыў Дунін Марцінкевіч. І таксама трэба сказаць, што гэта час, калі пачынаецца вось цікавасць да вывучэння беларускай мовы, беларускай культуры. Вось выходзяць гэтыя вясковыя песні «З над днём на і дзвіны», Яна Чычота, і іншыя вось этнографы, яны пачынаюць вывучаць беларускую мову. І тут опера з такой назвай і музыка, і самае галоўнае, што з беларускамоўным лібрэта, часткова беларускамоўным, таму што там шляхта гаворыць па-польску, а сяляне і габрэі, што цікава па-беларуску. Дзе ўпершыню ставілася першая опера? Першая опера ставілася ў Менску, вось у тэатры гарадскім, такой тэатры Поляка. Вельмі цікавы момант, што мы маем дакладную дату 9 лютага 1852 году. А цікава, чаму мы маем? Таму што былі афішы. І захавалася адна афіша на 9 лютага. Ужо ў той дзень, калі опера павінна была ставіцца, гарадскія ўлады спахапіліся, ці губернскія ўлады, тут цяжка сказаць, і забаранілі эту оперу. Таму афішы не расклейвалі па горадзе, а іх разносілі проста па дамах.
І гэта выклікала забарону ў той дзень, яна выклікала надзвычайны аншлаг. Просто сабралася значна больш людзей. І вось дзякуючы таму, што афішы не былі расклеены па горадзе, яны захаваліся ў некаторых дамах і дайшлі нават да нашага часу. Ну, прыклад, у 20 стагоддзі Альберт Паўловіч пісаў, што ў ягона там сваяка вось захавалася такая афіша пра першую беларускую оперу. Таму мы маем вось гэту першую узгадку і дакладную дату яе першага паказу. Верагодна, што былі іншыя паказы. Гістарычны лёс оперы. Як я ўжо казаў, яна была забаронена ў дзень свайго паказу. І відавочна, што астатнія паказы яны былі на прыватных кватэрах. Там называюцца якія канкрэтныя прыватныя кватэры. Таксама мяркуюць, што яе паказалі яшчэ ў Слуцкую і Бабруйску. Звазілі, фактычна было патаемнае такое. Там 20 чалавек удзельнічае, там патрэбна сцэнічная музыка і так далей. Не захавалася нотаў, што самае галоўнае. Таму была яна перадрукавана ўжо ў пачатку 20 стагоддзя і ў 20 стагоддзі 1993 годзе адноўлена ў якасці музычнага спектаклю на сцэне Купалаўскага тэатру. Ну і пэўны час ішла на менскіх сцэнах менавіта ў форме музычнага спектаклю. Значэнне для беларусаў. Трэба сказаць, што значэнне яна мае вяліка сімвалічна, гэта першая наша опера. Першая опера, калі са сцэны ўжо ў 50-е, пачатку 50-х гадоў 19 стагоддзя, хутка 175 гадоў ўжо, як гучыць беларуская мова. Беларуская мова яна прыдатная для таго, каб на ёй выконваліся оперы. Другі момант, там паказваецца тое, што важная любоў да радзімы, што нягледзячы, дзе чалавек нарадзіўся, а як галоўны герой нарадзіўся ў Парыжы, што Беларусь не горшая за Парыж, не горшая за Францыю. Мы бачым эвалюцыю галоўнага героя. Пачатку ён усё адпрэчвае, а пасля ён закахаўся не толькі ў Юлі, ён закахаўся ў Беларусь. Ну, таксама важны момант, што, на жаль, не захавалася будынку, дзе праходзіла ось. У 1984 годзе гэты будынак быў разбураны. Замест яго была такая кавярня «Пінгвін». Збудавана, што, канешне, вельмі вялікая страта для нашай гісторыі і культуры. Трэба сказаць, што пры аднаўленні гэтай оперы і пры аднаўленні музычнага спектаклю яна карыстаецца вялікім папулярнасцю. І мы можам на сённяшні момант сказаць, што гэта опера ці спектакль яна вытрымала выпрабаванне часам. Яна вартая таго, каб быць адноўленай. І калі будзе знойдзены ноты, то гэта будзе адной з найвялікшых сенсацыяў нашай гісторыі культуры. А такі варыянт развіцця не выключаны. Сялянка з'явілася пачаткам творчасці Дуніна Марцінкевіча. З яе пачынаецца новая гісторыя беларускай драматургіі. Твор напісаны па тыпу аперэтак і французскага вадывіля. У выніку атрымалася спалучыць маралістычную і камедыйную лініі. Дунін Марцінкевіч імкнуўся вучыць і паноў, і сялян. Паноў заклікаў звярнуць увагу на сялян, не зневажаць іх, быць для іх бацькамі. Сялян вучыў любіць сваіх паноў, шчыра і аддана служыць ім. Так ён імкнуўся вырашыць праблему часу. Перад намі паўстаюць розныя пытанні. Ці магчыма ідылія? На ўспамін прыйшоў ліст Паўла да Філімона, у якім апостал просіць гаспадара прыняць беглага раба. На мой погляд, Евангелие і хрысціянства лепшы адказ. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!